Каляды для продкаў сучасных беларусаў былі галоўным зімовым святам, і падрыхтоўка да яго заўсёды была асаблівай. Да вечара 6 студзеня людзі трымалі пост, і толькі пасля таго, як на небе з'яўлялася першая зорка, садзіліся за стол. У гэты вечар беларусы адзначалі куццю. Гэта не толькі святочная вячэра, але і галоўная страва гэтага вечара. Куцця – традыцыйная страва, якую гатавалі напярэдадні калядаў. Яе звычайна гатавалі з пшаніцы, маку і мёду, сімвалізуючы дастатак і ўрадлівасць. Гэтая страва была асноўнай на святочным стале і сімвалізавала дабрабыт і аб'яднанне сям'і. Акрамя куцці на стол падаваліся і іншыя посныя стравы. Часта гаспадыні гатавалі 12 пачастункаў, сімвалізуючы колькасць апосталаў, хоць часам іх было 3, 5, 7 або 9. Сярод традыцыйных страў рыба, макавае малачко за баранкамі, ламанцы, аўсяны кісель, грыбы, вараныя буракі, крупнік, а ў некаторых месцах грыбны квас з рыбай. Гэтая страва, дарэчы, згадваецца ў паэме Якуба Коласа «Новая зямля», дзе ён апісваў куццю. Таксама на стале маглі быць гарох, кіслая капуста, салёныя агуркі, посныя бліны. Напоі таксама гралі сваю ролю, падавалі ўзвар, а часам і піва, якое дазвалялі піць нават падлеткам. Стол накрывалі белым абрусам, пад які клалі трохі сена, каб нагадаць аб нараджэнні Хрыста. На раніцу гэтае сена аддавалі хатнім жывёлам. У цэнтры стала ставілі запаленую свечку, сімвал віфлеемскай зоркі, а за столом збіралася ўся сям'я.